Прывітанне. Сёння я навучу вас наладжваць гітару. Вельмі часта я сутыкаюся з такой з'явай. Я прыходжу да кагосьці ў госці, і мне кажуць: "У нас ёсць гітара, але яна не наладжана. Можа, вы маглі б наладзіць яе?" Я бываю настолькі здзіўлены, што нават не ведаю, што на это адказаць. Праз 2 хвіліны кожны з вас стане экспертам у гэтай галіне. Пагналі. Што вам трэба ведаць, каб наладзіць гітару, якая у вас, напрыклад, ёсць, ці якую вы набылі? Вам трэба спампаваць на ваш тэлефон аплікацыю, якая мае назву «Тюнер». Мы кажам па-беларуску «Тюнер». Зразумела, што па-ангельску гэта будзе «Tuner». І калі вы набіраеце там у пошуку першая літара Т, потым Ю, потым Н, і хутчэй за ўсё ён выкіне вам вялікую колькасць гэтых аплікацый. Абярыце аплікацыю для наладкі гітары. Я памяняў некалькі, спыніўся на той, якая мне больш за ўсё падабаецца, і вы абярэце для сабе нейкую зручную вам. Бярэце свой тэлефон, адчыняеце аплікацыю і пачынаеце наладжваць гітару. У маім выпадку у мяне ёсць тюнер, які я мацую на гітару. Ён патрэбен ва ўмовах, калі, напрыклад, вельмі вялікі тлум падчас канцэрта. Гэты тюнер, ён рэагуе на вібрацыю самой гітары, і ён мне патрэбен, як гітарысту, які грае вялікія канцэрты. Вам такая рэч не патрэбна, але калі нечакана захочаце, яе можна зараз набыць, не ведаю, там, за $10, за $15 прывезці з Китая. Перш чым мы наладзім нашу гітару, вам трэба ведаць яшчэ адну вельмі істотную рэч. Ва ўсіх тюнерах назвы нотаў па-ангельску. Ангельскія назвы нотаў – гэта не тыя беларускія, да якіх вы прызвычаеныя. Ангельскія ноты называюцца ангельскімі літарамі, прычым па ля-мінорнай гамме. То бок першая літара А – гэта нота ля. A, B, C, D, E, F, G – это ля, си, до, ре, мі, фа, соль. Не пытайцеся у мяне чаму. Не, можете запытацца. Моя гіпотэза такая. Хутчэй за ўсё асноўнай гамай лічылася менавіта ля мінорная, а не тая, да якой мы прызвычаіліся, до мажорная. Але гэта толькі гіпотэза, з якой вельмі цяжка спрачацца, дарэчы. Гітара наладжана зусім па-іншаму. Яна наладжана па квартах, таму вам трэба ведаць назвы струнаў, каб наладзіць гітару. І я придумаў для вас такі сказ, які будзе вам падказваць назвы струнаў. У ім не шмат сэнсу, але ўсё ж такі паспрабуйце яго запомніць. Эва абрала деда, глузд беражы Эва. Яшчэ раз. Эва абрала деда, глузд беражы Эва. Е, А, Д, Г, Б, Е. Эва абрала деда, глузд беражы Эва. Ну і гэта амаль все, што вам трэба ведаць. Адзіная яшчэ веда, якая вам спатрэбіцца, калі вы зусім не цікавіліся музыкай, не хадзілі ў музычную школу, вам трэба ведаць, што паміж некаторымі нотамі, напрыклад, паміж Д і Е, ёсць яшчэ прамежкавая такая рэч, як Д диез. Паміж Е і Ф няма такой прамежкавай ноты. А паміж Д і Е ёсць Д диез. Таму, калі вы будете ладзіць нізкую струну мі, Е, сачыце за тым, спачатку у вас з'явіцца Д, потым Д диез, і толькі потым з'явіцца нота Е. Як працуе тюнер? Глядзіце, для вас вось гэта будзе наладжана, а калі гітара не наладжана ў дол, то яна для вас будзе вось так. І будзе гарэць чырвоным. Потым вы будете круціць калок, струна будзе падвышацца, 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 потым яна у некаторых тюнерах з чырвонага перайдзе на жоўты, потым з'явіцца зялёны, і нават у межах зялёнага яшчэ можна крышачку будзе падкруціць до дакладнай наладкі. Хаця ўжо на зялёным лічыцца ўжо дакладная. Вось, все гэта вы сможаце убачыць у сваім тюнеры. Калі вы перацягнеце, то яна перайдзе ўжо сюды ў чырвонае. Тады я вам раю адпусціць крыху болей, чым трэба, і зноў падцянуць з долу. Чаму? Таму што калі ладзіць гітару так, яна лепей трымае строй. І яшчэ адзін нюанс. Ладзіць гітару трэба менавіта ў такім парадку. Ад грубых, нізкіх струн да высокіх. Чаму? Грубыя струны яны мацней цягнуць, і яны значна больш уплываюць на всю канструкцыю гітары.
І таму, калі ладзіць ад нізкіх, наладка адразу будзе больш дакладнай. Вам все роўна прыйдзецца потым яшчэ раз наладзіць гітару, яшчэ раз, калі яна ўсё будзе наладжана, вы ўбачыце, асабліва калі это будзе першы раз. Але ж вось гэтыя до наладкі будуць значна меншыя, калі вы пачнеце з грубых струн. І на акустычнай гітары гэта не так крытычна, а на электрагітарах з трэмала на спружынах гэта значна мацней уплывае на лад гітары. Пачынаем. Я разладжваю гітару долу. І пачынаем. Гітара наладжана. Я чамусьці заўсёды, калі наладжу гітару, я заўсёды беру акорд соль мажор, Г. Мне чамусьці здаецца, што ён гучыць найбольш поўна і найлепей характарызуе наладжаную гітару. Для мяне. Ну і вы рабіце тое ж самае. Перш чым я з вами развітаюся, яшчэ раз нагадаю вам гэтую магічную фразу. Эва обрала. Не так. Эва обрала деда, глуст, беражи, Эва. Эва обрала деда, глуст, беражи, Эва. Звярніце ўвагу. У слове глуст Г выбуховае. Такіх словаў у беларускай мове вельмі мала. Таму, калі я ствараў для вас гэтую магічную фразу, я сутыкнуўся з вялікімі цяжкасцямі. Але зараз яна ў вас ёсць. Эва обрала деда, глуст, беражи, Эва. Да пабачэння.